Прывітанне, паважаныя гледачы, аматары беларускай мовы і проста тыя, хто выпадкова трапіў сюды. А таксама прывітанне іншыя жывыя істоты, а таксама нежывыя формы існавання, што знайшлі дадзенае відэа на прасторах інтэрнэту. Загадкавы і троху містычны ўступ у вітанні павінен вас скіраваць на патрэбную атмасферу і стан душы. А цяпер выдахніце, таму што відос увогуле не пра гэта. Вы любіце шпацыраваць? Хадзіць пешу на вялікія і не вельмі адлегласці для якой-небудзь высокай і не вельмі высокай мэты. Альбо проста так. Асабіста я безумоўна. Асабліва, калі гэта тычыцца лесу. Дзякаваць Богу, я нарадзіўся на Палессі. Прыгожы край, калісьці бяскрайніх балот ды лясоў. Шкада, што ад іх цяпер мала што засталося з тых самых часоў, калі чалавек улез у тыя самыя закуткі існавання, пра якія ён думаў, што ведае ўсё. Але, на вялікі жаль, уплыў нашага віду на навакольнае асяроддзе пакінуў на шматлікіх кавалках зямлі незагойныя раны. Так здарылася і на Палессі. Меліярацыя, што павінна была павысіць колькасць і якасць глебы для сельскай гаспадаркі, знішчыла балоты амаль ушчэнт. Цяпер палі яшчэ знішчаюцца ветравай эрозіяй, і час ад часу мы назіраем сапраўдныя пылавыя буры, пра якія толькі чытаў у фантастычных раманах ці па якіх гуляў у віртуальным прасторы камп'ютарных гульняў. Лета стала спякотней, чым раней, а дажджоў не бывае і па некалькі месяцаў. А знакамітыя палескія балоты можна знайсці толькі пры моцным жаданні ў глыбіні векавых лясоў. Дарэчы, знішчэнне якіх таксама адбываецца са страшэннай хуткасцю. Канешне ж, пры ўваходзе ў лес вас сустрэне білборд з надпісам «Лес – наша багацце». І тут хочацца запытацца, а наша? Цяпер на мапе краіны цэлыя пралысіны, дзе калісьці былі знакамітыя лясы. Магчыма, калісьці мы навучымся жыць у балансе з прыродай, альбо яна знішчыць нас і прыйдзе да балансу самастойна. З такімі разважаннямі я згадваў, калі я апошні раз быў на сапраўдным балоце. На думку прыйшоў выпадак, калі аднойчы ездзіў з дзядулям па сена на балота, што да саветаў належала майму прадзеду. Нягледзячы на тое, што афіцыйна гэтая зямля даўно была дзяржаўнай, дзядуля, колькі меў сілы ды здароўя, даводзіў там да ладу лясныя сенажаці ды дарогі на іх. Я ж не змог тады супрацьстаяць спакусе і спакусіўся з натоптанай дарогі на верхавіне ў нізіну да вады. Памераўшы дрыгву да ўзроўня пад пах, я ўчапіўся за галіну векавой ёлкі і выбраўся з балота. Потым пабег да дарогі. Сказаць, што я не спужаўся і не ўбачыў усё сваё не вельмі ж доўгае жыццё перад вачыма, значыцца збрахаць вам па-сапраўднаму. Другая гісторыя, пра якую я ўспомніў, гэта той выпадак, калі мы з бацькам хадзілі вясной за натхненнем да лясной рачулкі. Месца тое мне вельмі спадабалася. Было цікава глядзець, як паводка гоніць ваду па сваёй жыццёвай дарозе, пакідаючы месца для новага ўраджаю ягад і грыбоў. Паўсюдна была вада. Здавалася, увесь свет апынуўся пад ёй. І толькі тут, на каранях магутнага дрэва, можна было знайсці прытулак і дзесьці высушыць ногі. Магчыма, такую карціну назіраў Ной, калі адчыніў дзверы каўчэга на вяршыні Араратскіх гор. Весела было праскокваць ад аднаго дрэва да іншага, глядзець, як па плыні бягуць дробныя галінкі ды ігліца, адчуваць водар веснавой свежасці і прахалоды. І вось, з такімі думкамі я вырашыў схадзіць і знайсці менавіта гэтае месца. Хуткія зборы і наперад. Заўсёды любіў паходы з мінімумам інвентару, нават намёт часцей за ўсё не браў. Тэнт ці ўвогуле проста дажджавік у заплечніку, ды і ўсё.
Невялікі запас харчу, некалькі пляшак вады, нож, сякера і запальнічка альбо запалкі. Наколькі я памятаў, дарога туды не павінна была займаць шмат часу. Праз некалькі гадзін я павінен быў апынуцца на месцы. Звычайна, ровар спрыяў бы хуткасці, але, па-першае, пехатой прайсці можна дзе заўгодна, а вось ехаць толькі па сцежках. А па-другое, свой асабісты транспарт я пакінуў у горадзе, а прасіць кагосьці не было жадання. Тым больш, калі не ведаеш тэхніку. Самая простая паломка замест таго, каб палепшыць табе жыццё, дадасць табе 25-30 кіль дадатковага не вельмі ж патрэбнага грузу, які давядзецца сунуць не 1 десятак кіламетраў. І вось я ўжо ў знаёмым лесе. Адсутнасць рэгулярнай хады ў дзікай прыродзе даюць свае наступствы. Я адразу пашкадаваў, што замест надзейных ботаў я выбраў больш лёгкія красоўкі. Канешне ж, пакуль я іду па дарозе, іх перавага відавочная. Але ж я іду на балота. Ну, гэтая праблема будзе актуальна пазней. Зараз жа я пужаю сам сябе думкамі аб тым, як некалькі разоў ледзь не наступаў на мядзянку. А некалькі разоў за лета на ўласныя вочы даводзілася пабачыць і гадзюку. Мяркую, што калі яна дацягнецца да маёй нагі і пракусіць з лёгкасцю маю вопратку, я буду шкадаваць аб выбары свайго абутку нашмат больш. Так, зараз лета, і атрута мяне не заб'е. Ну, я спадзяюся. Але планы на водпуск зменяцца кардынальна. Вось і першыя брады. Так вяскоўцы называюць невялікія руслы рэчышчы, што выходзяць з балота. Нягледзячы на засуху, што трымаецца ўжо амаль месяц, яны з вадою. У некаторых мясцінах вада стаіць, здаецца, заўсёды. Мяркую, далей вады будзе яшчэ больш, таму планую перабрацца цераз гару, на іншы бок і рухацца там. Некаторы час можна будзе скарыстацца дарогай, па якой час ад часу праязджаюць лесавозы. Канешне ж, калі яны не разбілі яе ўшчэнт. Пэўна ж, забрацца на пясчаную гару вышынёй некалькі дзесяткаў метраў з пакатым схілам не цяжка, калі ты ідзеш толькі паўгадзіны. Але ў другой палове дня гэта будзе ўжо сапраўдны чэлендж. Дарэчы, зараз праходжу па тым самым месцы, што называецца Ведзьма. Тут час ад часу сустракаецца пад нагамі металічны дрот з пакрышак. Асцярожна спускаюся з гары па пясчаніку. З-за засушлівага надвор'я глеба так і асыпаецца пад нагамі. Увесь лес зрэзаны мноствам дарог ды сцежак, і я памятаю, што патрэбнае мне пралягае на тым месцы, дзе калісьці расла вялізная, ці не да неба, груша-дзічка. Але гадоў з 15 таму у яе трапіла маланка, і яна згарэла. А зараз я не магу знайсці нават пня ад яе. Іду па адчуваннях. Адразу відаць, што гэтымі дарогамі даўно ніхто не карыстаўся. Гэта дадае дадатковай складанасці, асабліва з-за майго выбару абутку. Тут кантраляваць тое, на што ставяцца твае ногі, становіцца яшчэ цяжэй. Як-ніяк, у такіх зараслях сапраўды можна наступіць, калі не на паўзуна, то на якую-небудзь рэч, якой можна і нагу пашкодзіць. Канешне ж, я заўсёды з сабой бяру невялікі запас медыкаментаў ды перавязкі. Але любая траўма ў паходзе значна перашкаджае не толькі руху, але і настрою. Паколькі я даўно не быў у гэтым лесе, адразу назначаю для сябе арыенціры, па якіх, калі што, можна будзе здагадацца, што я тут ужо быў. Напрыклад, як гэты мурашнік. Дарэчы, чытаў некалі артыкул, што такія агарожы могуць і пашкодзіць калоніі мурашоў. І былі выпадкі, калі пасля такой дапамогі сям'я пакідала векавы дом і стварала мурашнік на іншым месцы. Канешне ж, такія падзеі адбываліся з вялікімі стратамі сярод гэтых маленькіх санітараў лесу. Першыя гадзіны ў лесе старанна прыслухоўваюся да кожнага гуку. Насцярожанасць на вышэйшым узроўні. Так, адсутнасць цеснага кантакту з прыродай згуляла са мной злы жарт.
нейкім я баязлівым стаў ці што. Але гэта і дапамагае заўважаць і цікавыя моманты, якую-небудзь прыгожую птушачку на дрэве ці вавёрак, што рупліва скачуць па галінах, рыхтуючыся да не такой ужо і далёкай зімы. Тым больш, што ў гэтую пару можна яшчэ знайсці, чым падсілкавацца ў лесе і чалавеку – чарніцы. Яны, канешне, ужо пераспелыя і вадзяністыя, але смак ужо не такі цудоўны і насычаны, які быў месяц таму. Але на невялікі перакус яны яшчэ прыдатныя, таму збіраю іх у прыгаршчы. Адначасова карыстуюся магчымасцю крыху адпачыць. Яшчэ адна бяда, што здарылася з лесам за апошняе дзесяцігоддзе – эпідэмія караеду. Цэлыя гектары хвойных дрэў былі знішчаны гэтымі паразітамі. Ад прычыны гэтай трагедыі да гэтага часу спрачаюцца як людзі навукі, так і звычайныя людзі, у якіх таксама ёсць сваё меркаванне. Адны лічаць, што гэта некантраляваная прыродная з'ява, якую нельга прадбачыць і пазбегнуць. Іншыя ж вінавацяць няправільную палітыку ў адносінах да высеквання лясоў. Трэція увогуле прыбягаюць да канспіралагічных ідэй па вынішчэнні палескай зямлі. У кожнага таксама ёсць і планы па вырашэнню гэтай праблемы, але яны мала ці ўвогуле нерэалізуемыя. Але і зараз можна сустрэць зусім маладыя загінуўшыя дрэвы. Што да пошукаў балота, я прайшоў шмат сцежак, і тых, якімі людзі карыстаюцца, і тымі, што даўно параслі травой, кустоўем і маладымі дрэвамі. Спрабаваў ісці напрамкі, перабіраўся праз яры, бураломы. Буран з вялікай хуткасцю праляцеў па шматлікіх дзялянках лесу, без жалю вырываючы з зямлі як векавых волатаў, так і зусім маладыя, толькі набраўшыя сілу дрэвы. Дык вось, праз лясныя шляхі я нават дабраўся да суседняй вёскі. Сустрэў дзікую карову, але ўсё, вяртаюся ад цывілізацыйнага свету назад, у лес. Здаецца, я абышоў увесь лес некалькі разоў, але так і не сустрэў патрэбнага мне месца. Навука ўсім маім гледачам не заўсёды можна класціся толькі на ўспаміны. Таму што яны бываюць хібныя і вядуць не туды, куды вам хочацца. Час ад часу здавалася, што вось яно. Відавочным былі сляды таго, што калісьці на гэтых мясцінах была вада. Гэта можна заўважыць, калі глядзець на карані дрэваў. Яны быццам узвышаюцца над зямлёй, фарміруючы сабой адмысловыя выспы. Але прысутнасці вялікай вады я так і не знайшоў. А паколькі дзень ужо ідзе да свайго лагічнага завяршэння, то патрэбна шукаць месца для адпачынку. Стаянку я вырашыў зрабіць на схіле пагорка. Канешне ж, я не чакаю дажджу, што можа затапіць мяне ў нізіне. Увогуле, змянення надвор'я чакаць не мае ніякай надзеі. Вечарам будзе крыху меней спякотна, а ноччу, магчыма, трохі холадна. Але гэта мяне не бянтэжыць. Проста хочацца сядзець на верхавіне, калі апошнія промені сонца будуць хавацца ў векавой пушчы. А паколькі на гары ў асноўным хвоі, то нічога не будзе перашкаджаць далягляду. Адразу вызначаю месца для вогнішча. Мяркую, лепшага месца, чым супрацьпажарны роў, уявіць цяжка. Усё роўна прымаю меры, каб мінімізаваць верагоднасць некантраляванага гарэння да нуля. Для гэтага з дапамогай галіны ачышчаю пляцоўку ад ігліцы ды шышак. Сухія галіны хутка пакрыюцца полымем і вогнішча даць мне магчымасць прыгатаваць ежу. Няма нічога смачнейшага ў свеце, чым засмажаны на агні кавалак мяса ці сала. А для прыгатавання лясных страў патрэбна зрабіць адмысловы інструмент – ражон. У лагчыне заўважаю галіну, не так даўно зламаная рабіны. Яна яшчэ нават не пачала сохнуць. Сцізорыкам зразаю галіны, канец завастраю і нанізваю на яго невялікі кавалак мяса. На такім вогнішчы хвілін 10, а то і меней. Усё будзе гатова.
Канешне ж, лепей было б смажыць крыху далей ад полымя, ці потым на вуголлі, але ж вельмі хацелася есці. Пакуль яшчэ ёсць час, рыхтую сабе спальнае месца, а таксама запасаюся дровамі. Гэта вельмі важны пункт, асабліва з той нагоды, што намёта ў мяне з сабой няма. Футажыкаў пра тое, як можна пераначаваць у лесе, ці пра тое, што прыгатаваць сябе на вячэру, тут не будзе, прабачце. Я ўвогуле не разлічваў на працяглы відос, калі збіраўся ў гэтае падарожжа. Нават не браў з сабой павербанк, таму амаль не здымаў нічога, каб захаваць батарэю на наступны дзень. Але, калі тэма будзе цікавая і вам гэта спадабаецца, то пішыце ў каменты. На наступны раз вазьму з сабой камеру ды павербанку, каб засняць усё дакладна. Паснедаўшы, я збіраюся дадому. З такім нехітрым наборам рэчаў гэта амаль не займае часу. Абавязкова засыпаю кастрышча пяском. У такое надвор'е гэта надзвычайна важна. Адзін вугалёк ці іскра можа знішчыць гектары лесу. Раз-пораз сустракаю мясціны, дзе калісьці таксама супыняліся падарожнікі ці проста працаўнікі лесу. Цікава назіраць за такім. Тым больш, што вяртацца я вырашыў іншым шляхам. А яшчэ, пасля цішыні, захацелася з кімсьці пагаманіць. Вось я і вырашыў гаманіць з вамі, паважаныя гледачы. Таму астатняя частка відоса будзе непасрэдна агучана мной, так бы мовіць, з першых вуснаў. Чым цікавей хадзіць у лес у невялікай кампаніі, таму што кожны можа выконваць розную працу, і гэта атрымоўваецца нашмат прасцей. Хтосьці будуе табар, хтосьці паліць вогнішча, хтосьці гатуе ежу, іншыя ж займаюцца падрыхтоўкай, таксама выведкай, зборам матэрыялаў. Калі сам, то даволі моцна стамляешся, а яшчэ шлях далёкі дадому. А вось за што я больш люблю дарогу дадому, таму што гэта заўсёды хутчэй, здаецца, шлях не такі ўжо доўгі. А яшчэ заплечнік, можна сказаць, удвая меншы па вазе. Амаль няма лішняй вады, таму што я заўсёды бяру з запасам. Тое, што застаецца, выкарыстоўваю для таго, каб патушыць вогнішча. Дык вось дадому заўсёды лягчэй ісці з-за таго, што заплечнік важыць на некалькі кіляў звычайна менш. Менш вады, менш ежы. Хаця, здавалася б, можна проста браць столькі ежы, сколькі ты з'ясі, і не несці лішняй вагі ў лес. Але я такі чалавек, які заўсёды думае пра самае дрэннае развіццё падзей, і таму заўсёды бяру невялікі запас, які не выкарыстоўваю непасрэдна ў лесе, нават калі ўпэўнены, што буду ведаць дарогу дадому і іншае, таму што, усялякае бывае, таму некалькі кансерваў ці яшчэ чагосьці такога я заўсёды захоўваю, і гэта можна выкарыстаць у наступны паход, канешне ж. Вось. А так, зараз нашмат лягчэй ісці. Хоць я яшчэ і не зарыентаваўся, куды мне рухацца, але я думаю, калі пайду зараз па гэтай сцежцы, то выйду так ці інакш на якую-небудзь дарогу. Так, тут я ўжо зарыентаваўся, толькі што бачыў у тым баку той мурашнік, які паказваў вам яшчэ учора. І вось, і тут я, памятаю, блукаў. Я думаю, што патрэбна ісці сюды. Гэтая сцежка выходзіць да дарогі, па якой ездзяць лесавозы, і там, я думаю, можна будзе спакойна выйсці з лесу. Патрэбна троху спяшацца. Я абяцаў, што выйду з лесу прыкладна ў 13 гадзін. Вось зараз 12:23. А мне ісці яшчэ прыкладна кіламетры 3.
Тому, я думаю, треба прискоритися. Тим більше я вже ведаю, куди йти, і сили можна не економити. Ось вони признаки цивілізації. На самой справе это ничего не значит, потому что эта линия электропередач тянется на десятки километров. Конечно же, можно идти вздовж столпов, и так ці інакше ти вийдеш у яку-небудь вёску, але не факт, що у свою. До речі, на конт лінії електропередач однойчі зимою пошли в поход. І так здарилося, що ми обиходили одну гору, піднялися на її, перейшли на інший бок і знову вернулися назад, тільки іншим шляхом. І трошки збилося орієнтування на місцевості, і ми почали рухатися якраз у бок іншої вёски, а це кілометрів 10 напрямки. І добре, що ми здогадалися, що рухаємося не туди і не шмат лишнього шляху пройшли. И сдается мне, что это та самая дорога, где мы с Павлом Васильевичем поставили растяжки на братков шкодников. Але зловили, на жаль, не их, а просто некого випадкового человека. Тут уже полі, тут уже моя родная вёска. Але я не хочу вертатися по этой дорозі. Я, мабуть, вернуся назад у лес. Ось так мені лес і тягне. Хоча мені треба хутчей додому, але все одно я хочу вернутися, пойти трохи другим шляхом, вийти туди, на гору. Ні, мабуть, ось гэтую дорогу ми мінували з Павлом Васильевичем. Тоді вона ще використовувалася, але зараз відовочно по їй ніхто не їздить. Хіба що хтось ровером чи мотоциклом, але більше транспорт тут давно не проїжджав. Спробував знести дерева, на яким була наша Буслівка, де ми змагалися, де була наша перша секретна база. Але, мабуть, мені здавалося, воно було тут, мабуть, його спілували. Як і обіцяв мій брат, що спілує це дерево. Але хтось виконав його погрозу без непосереднього його діяння. Колись тут грали у волейбол, зараз гуляють у футбол. І, як ви бачите, ще не перевелися діти у вёсці. Ще щось будують, щось роблять. Навіть з плитки щось будуть викладати. Це приємно, це цікаво. Це вельми натхняє, що все ж хтось так само любить побывать у лесе, щось зробити. Це вельми добре. Дякую вам за те, що глядели цей відос. Дякую за коменти, за підтримку, за репости. Я особисто бачив свої ролики у когось у інстаграмі, у рекомендаціях, у інших соцсетках. Це вельми приємно, це допомагає мені становиться лепей, допомагає мені більше працювати, тому що часу завжди бракує. І такі сумні думки коли-неколи доходять, що білоруська мова нікому не цікава. Але, дякуючи вам, ці думки проходять, і у мене є знову мотивація щось робити, щось знімати, витрачати на це свій особистий час. Це вельми добре. Ось і дорога, ось і виход. Хутко вже буду вдома. Хвилин ще 15 розв'язку. Да і все. А яшчэ вы спытаецеся, дык дзе тое самае балота, што мне так карцела паказаць вам. А я вам адкажу. Праз некаторы час я меў магчымасць праехацца туды ўжо на тэхніцы. І аказалася, што балота было амаль на тым месцы, дзе я тады спыняўся. Меліярацыя і засушлівае лета зрабілі сваю справу, і ад гэтае прыроднае прыгажосці амаль нічога не засталося. Спадзяюся, будзе магчымасць схадзіць туды ўвесну, калі лясныя ручаі ізноў напоўняцца вадою. Можа, балота зноў напоўніцца вільгаццю і адчыніць для нашых вачэй сваю прыгажосць. Яшчэ раз дзякуй за прагляд,
пішыце ў каменты, калі вам спадабалася. Пішыце, ці любіце вы прыроду і якое месца вам падабаецца найбольш. Дзяліцеся відэа, стаўце падабайкі, падпісвайцеся, калі вы тут упершыню, ці яшчэ не падпісаліся. І убачымся!